Владимир Зеленскі выказаўся з нагоды няўдалых перамоў з Дональдам Трампам. Прэзідэнт Украіны заявіў, што сустрэча ў Вашынгтоне ў Белым доме ў пятніцу прайшла не так, як меркавалася. Шкада, што ўсё адбылося менавіта так. Прыйшоў час усё выправіць, падкрэсліў украінскі лідар. Між тым, прэм'ер-міністр Дональд Туск пацвердзіў, што ЗША прыпынілі пастаўкі вайсковай дапамогі для Украіны праз тэрыторыю Польшчы. Раней прэзідэнт ЗША Дональд Трамп паставіў дапамогу на паўзу. Працягне тэму Ян Федарович. Дональд Трамп прыпыніў вайсковую дапамогу ўкраіне. Гэта адбылося пасля сваркі з Зеленскім у Белым доме на мінулым тыдні. Пад замарозку трапілі ў тым ліку зброя і боепрыпасы, якія Кіеў ужо замовіў, або якія ў працэсе дастаўкі з ЗША. Мы разглядаем толькі вайсковыя выдаткі. ЗША далі ўдвая большую суму, чымся еўрапейцы, у дадатак да важнай выведнай дапамогі. Такім чынам, уплыў на Украіну будзе велізарны. Я не бачу сцэнара, пры якім Зеленскі зможа застацца на сваёй цяперашняй пазіцыі, не пайшоўшы на нейкія саступкі амерыканцам. Паводле дзяржаўнага дэпартаменту, за апошнія 3 гады вайсковае падтрыманне Украіны з боку ЗША склала амаль 66 мільярдаў долараў. Кангрэс вылучыў значна большую суму, аднак толькі частка з яе пайшла беспасярэдне ва Ўкраіну. Сродкі выкарыстоўваліся і для іншых мэтаў, напрыклад, навучанне жаўнераў ЗСУ у ЗША. Цяпер спыненне вайсковай дапамогі вітаюць у Крамлі. То, что до сих пор США были главным поставщиком этой войны, ну, это очевидно. Если США перестанут быть или приостановят эти поставки, это будет, наверное, наилучший вклад в дело мира. Паводле агентства Bloomberg і каналу Fox News пауза працягнецца да часу, пакуль Трамп, цытата, не вызначыць, што лідары Украіны прадэманструюць добрасумленную прыхільнасць міру. Вы не можете прийти у овальную залу и сказать: дайте нам гарантии бяспекі, мы нават не будем з вами узаемадзеяць пра тое, ад чаго мы готовы адмовіцца. Калі гэтая пазіцыя зменіцца, як сказаў прэзідэнт Трамп, калі яны захочуць гаварыць пра мір, я думаю, прэзідэнт Трамп будзе першы, хто возьме слухаўку. Прэм'ер-міністр Украіны Дзяніс Шмыгаль упэўнены ў аднаўленні вайсковага падтрымання з боку ЗША. Мы абсолютно спокойно, усімі наяўнымі і даступнымі нам дыпламатычнымі каналамі будзем працягваць працу з ЗША, Кангрэсам, адміністрацыяй прэзідэнта Трампа, з прэзідэнтам Трампам, каб Украіна і ЗША працягнулі нашу барацьбу за справядлівы, трывалы, стабільны мір. На меркаванне палітолага Олега Саакяна, Киев мае пэўны рэзерв американской вайсковой техники и боеприпасов. Мы видим, что Трамп не принимал новых пакетов. Пакеты, которые были приняты Байденом, они очень тоненькой струйкой шли в Украину. И в Украине уже прекрасно понимали, что такой риск возможен. Не хотелось в него верить, но тем не менее рационально это понимали. Поэтому на сейчас Украина в горизонте 4-6 месяцев плюс-минус обеспечена базово необходимыми ресурсами, которые рассчитывали получать Соединенных Штатов. Але паводле крыніцаў выдання Financial Times ва ўкраінскай выведцы наступствы прыпынення амерыканскай вайсковай дапамогі на фронте могуць адчуць праз некалькі тыдняў. Ян Федарович, Белсад. Тым часам еўрапейскі звяз рыхтуецца да надзвычайнага саміту кіраўнікоў дзяржаў, які адбудзецца ў Брусэлі паслязаўтра 6 сакавіка, але ўжо сёння прэзідэнтка Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дэр Ляйен выступіла на гэты конт з адмысловую заявай. З падрабязнасцямі пра гэта, таксама пра рэакцыю еўрапейскіх палітыкаў на нядаўні скандал у Вашынгтоне наш корэспандэнт у Брусэлі Алесь Сіліч. Алесь, вітаю, калі ласка, табе слова. Добрый вечер. Реакция на новины со Злучених Штатов на скандал у Белым доме в минулую пятницу, нягледзячы на выходная, была довольно хуткою и в абсолютной большасці негативную. Идется на першая гаворка про паводзіны президента и вице-президента США. Як з боку функционеров, чьи офисы тут на площади Шуман, где я теперь, так и от евродепутатов, да, от простых громадянов в социальных сетках. Одним з перших адреагував «Анфан террибль» Європейського зв'язку, як його тут часто називають, Віктор Орбан, який написав лист президенту Європейської ради Антоніо Кошта. Ось копія цього листа. Чоловік, який на регулярній основі стоїть на перешкоді многих ініціатив ЄЗ, пише, цитую: «Я переконаний, що Єврозв'яз на прикладі Злучених Штатів
павінен уступіць у прамыя перамовы з Расіяй аб спыненні агню і устойлівым міры ва ўкраіне. Такі падыход несумяшчальны з тым, што адлюстравана ў праекце заключэння, маюцца на увазе заключэння, які будуць прыняты паслязаўтра. Спроба прыняць пісьмовае заключэнне Еўрапейскай рады па ўкраіне створыць вобраз падзеленага еўрапейскага звязу. І гэта піша чалавек, які ўжо гадамі выглядае нічым іншым не займаецца, акрамя таго, што спрабуе падзяліць, чытай, разбурыць адзінства еўразвязу. Больш адэкватную ацэнку падзеяў ЗША, падтрыманую абсалютнай большасцю еўрапейскіх палітыкаў, выказаў у сваім твіце вярхоўная прадстаўніца ЕЗ ў пытаннях вонкавай палітыкі бяспекі Кая Калас. Вось што яна напісала: «Украіна – гэта Еўропа, мы на баку Украіны. Мы будем нарощивать падтрымку Украіне, каб яна могла працягваць адпор агрэсару». Сёння стала зразумела, што вольнаму свету патрэбны новы лідар. Ад нас, еўрапейцаў, залежыць, ці прыняць гэты выклік. Натуральна, гэткім лідарам Злучаныя Штаты Амерыкі в вачах еўрапейцаў, на жаль, больш не ёсць. І для Еўразвязу, як ужо сёння выказалася прэзідэнтка Еўрапейскай камісіі Урсула фон дер Ляйен, тут у Брюсселі прыйшоў час займацца уласным пераўзбраеннем, прычым рабіць гэта тэрмінова. Паслухаем прэзідэнта. Сапраўднае пытанне, што стаіць сёння перад намі, гучыць так: ці гатовая Еўропа дзейнічаць вельмі рашуча, хутка і амбітна, як дыктуе нам цяперашняя сітуацыя. Мы абмяркоўвалі гэта пазаўчора ў Лондоне, і адказ еўрапейскіх сталіцаў быў настолькі ж гучным, наколькі і відавочным. У нас цяпер эпоха пераўзбраення. Еўропа гатовая значна павялічыць свае выдаткі на абарону, і не толькі для таго, каб падтрымаць Украіну, але і для таго, каб адказаць на стратэгічную патрэбу ды ўзяць на сябе большую адказнасць за нашу ж еўрапейскую будучыню, за нашу ж еўрапейскую бяспеку. Сума пытання колоссальная, прыкладна 800 мільярдаў еўро. Гэтыя сродкі плануецца скіраваць на павелічэнне абаронных здольнасцяў самога ЕЗ, а таксама на тэрміновыя пастаўкі ўзбраення Кіеву. Каб сабраць гэтыя сродкі, прапановая Еўракамісія, трэба зрэалізаваць план з 5 пунктаў. Першы і самы галоўны – гэта вызваленне нацыянальных бюджэтаў ад жорсткіх фінансавых рамок. Гэта дазволіць краінам Еўразвязу укладаць большую абарону без рызыкі перавышэння дэфіцыту. Гэта, мяркуе гаспадарня фон дер Ляйен, дае магчымасць вызваліць да 650 мільярдаў еўро цягам 4 гадоў. Другі крок – это стварэнне адмысловага фінансавага інструменту, чтобы забяспечыць 150 мільярдаў еўро пазык дзяржавным чальцам на абаронныя інвестыцыі у супрацьпаветраную абарону, у артылерыйскія сістэмы, ракеты, боепрыпасы, дронавыя і антыдронавыя прылады і супольныя закупы абсталявання. Еўракамісія падкрэслівае, гэтая тэхніка мусіць як мага хутчэй трапіць на фронт ва ўкраіне. Трэці пункт выкарыстання агульнага бюджэту ЕЗ, так званых фондаў згуртаванасці. Варта адзначыць, што выкарыстанне гэтых фондаў не патрабуе адзінагалоснай згоды, таму Угоршчына і Славаччына не змогуць заблакаваць гэтых пастановаў. Чацвёрты, пяты пункты – мабілізацыя прыватных інвестыцый і ўдзел Еўрапейскага інвестыцыйнага банку. Абмяркоўваюць гэты план, які можа стаць, на думку назіральнікаў, новым этапам у фармаванні бяспекі еўрапейскага кантыненту, а лідары краіны чальцоў Еўразвязу будуць ужо паслязаўтра, 6 сакавіка, у Палацы Еўропы, тут вось насупраць мяне. Віталь. Алесь, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алесь Сіліч, наш карэспандэнт з Брусэлю, быў з намі на відэасувязі. Працягнем наш эфір яшчэ адной тэмай. Новыя мыты ЗША на імпарт тавараў з Мексікі, Канады і Кітаю уступілі ў дзеянне, а апошнія дзве краіны ўвялі захады ў адказ. Выданне Bloomberg называе гэта эканамічную вайной і прадказвае падвышэнне інфляцыі ды запавольванне эканамічнага росту ў Злучаных Штатах Амерыкі. Такім чынам, мыты на тавары з Канады і Мексікі складаюць 25%, на кітайскую прадукцыю 20%. Гэта найбуйнейшае павышэнне тарыфаў на імпарт у ЗША з 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Ініцыятарам абмежавання выступіла адміністрацыя Дональда Трампа. Маўляў, гэта скароціць дэфіцыт гандлю, напоўніць бюджэт даходамі і абароніць амерыканскага вытворцу. Канада адказала сіметрычна 25% мытам на імпарт ЗША, Кітай жа да 15% падвысіў мыта на амерыканскія сельскагаспадарчыя тавары і ўвёў санкцыі супраць 25 амерыканскіх кампаніяў. Паводле эканамістаў, гандлёвая вайна пагражае існаванню гандлёвага пагаднення ЗША, Канада, Мексіка, да і ввогуле падрывам глобальнай эканамічнай сістэмы.
Команда «Байсол» эвакуявала журналистку Ксению Луцкіну з Беларусі. Летась у жніўні яна выйшла на свабоду па памілаванні пасля больш як 4 гадоў зняволення паводле палітычных матываў. Тым не менш, Ксенія кажа, што ўпершыню адчула сябе вольнаю толькі 3 сакавіка ў дзень эвакуацыі. Цяпер разам з сям'ёю журналістка ў Вільні. «Байсол» тым часам распачаў збор сродкаў для Ксеніі. Ёй патрабуецца 7 тысяч еўраў на лячэнне. У жанчыны сур'ёзныя праблемы са здароўем і пухліна галаўнога мозга. За кратамі стан жанчыны пагоршыўся. Там яна у тым ліку перанесла двухбаковую пнеўманію. «Байсол» аб'явіў адмысловы збор на рэабілітацыю і лячэнне Ксеніі Луцкіной. Да жніўня 2020 года Ксенія працавала на беларускім дзяржаўным тэлебачанні. Пасля выбараў далучылася да страйку работнікаў БТ, а затым звольнілася. Увайшла ў асноўны склад каардынацыйнай рады. Разам з іншымі журналістамі і дапамогай Акадэміі прэс-клубу спрабавала стварыць альтэрнатыўнае тэлебачанне на Ютубе. Сілавікі Лукашэнкі затрымалі яе ў снежні 2020 года. Да навінаў эканомікі звесткі Белстату выкрываюць трывожныя тэндэнцыі. Беларусь страчвае экспартныя магчымасці, у той час як залежнасць ад імпарту расце. Чым небяспечнае гэткае становішча, тлумачыць Кацярына Гардзеева. Лукашенко прызначыў чарговых міністраў і адразу распарадзіўся. Трэба выцягнуць заняпаду экспарт айчынных тавараў. Рэанімаваць замежны гандаль загадалі Віктору Каранкевічу. Экспорт должен быть не менее 6 миллиардов долларов. 5,5% мы должны вырасти к уровню прошлого года. Заданне у намесніка прэм'ер-міністра зорачкаю. Паказнікі таваразвароту ў Беларусі павольна паўзуць уніз. Толькі ў студзені ў гадавым вымярэнні продаж айчыннай прадукцыі за мяжу абрынуўся на 322 мільёны долараў. Гэта вельмі шмат для такіх паказнікаў у адзін месяц. Чаму гэта адбылося? Ну, ў першую чаргу, таму што запаволіваецца эканоміка ў Расіі. Па-другую, беларускія тавары прайграюць канкурэнцыю на расійскім рынку, аб чым казаў сам Лукашенко. Ну і па-трэцяе, санкцыйныя умовы, якія сталі больш жорсткімі. Цяпер пад заходнімі санкцыямі экспартнай пазіцыі, што раней складалі значную долю усяго айчыннага гандлю. Частку прадукцыі цяпер прадаюць у краіны Азіі, Афрыкі і Блізкага ўсходу. Але цалкам пераарыентаваць экспарт на альтэрнатыўныя рынкі урад не здолеў. Разварот на дальнюю дугу патрабаваў не толькі новых кантрактаў, але і адаптацыі лагістычных ланцужкоў. Тое, што план не спрацаваў, адзначыў і Лукашенко. Я поручал вам кое-какие вещи, но, откровенно говоря, я пока не вижу шевеления большого. Пакуль жа Беларусь купляе больш, як прадае. У студзені разрыў паміж экспартам і імпартам дасягнуў амаль $500 мільёна, а за год адмоўнае сальда вырасла ў 4 разы. Гэты дысбаланс стварае дадатковы ціск на валютны рынок і курс беларускага рубля. Гэта вельмі небяспечна. Сітуацыя вельмі падобна да становішча ў 2008 годзе. Тады у нас было адмоўнае сальда, якое нарастала, і тады яно прывяло да неабходнасці дэвальвацыі больш чым на 20%. Растуць і аб'ёмы нераспраданых тавараў на складах беларускіх прадпрыемстваў. У пачатку лютага Белстат ацаніў гэтыя запасы на 9 мільярдаў рублёў. Аднак змяншаць тэмпы вытворчасці, прынамсі пакуль, урад не плануе. Кацярына Гардзеева, Белсат. Усклалі кветкі да помніку загінулым міліцыянтам, адкрылі новы будынак управлення ўнутраных спраў у Менску і раздалі ўзнагароды. У Беларусі адзначаюць дзень міліцыі. Якая сёння роля гэтай структуры і ці сапраўды ёсць чым ганарыцца, як рэпартуюць вышэйшыя чыны? Адказы ў нашым наступным сюжэце. Мы открываем новое здание Главного управления внутренних дел. Будем в Дворце Республики проводить награждение. Состоится презентация книги «Генералы и комиссары Республики Беларусь». Працягла і з помпаю лукашэнкаўская міліцыя адзначае свой дзень. Высокія чыны чарговы раз рапартуюць пра поспехі, у тым ліку пра зніжэнне ўзроўню злачыннасці. С каждым годом количество преступлений в Республике Беларусь снижается. Если говорить о общей преступности, то снижение за 2024 год было на 14%.
А цяжкія злачынствы, паводле справаздачы, раскрылі на 100%. Але наколькі можна давяраць такім заявам? Рост преступности все равно имеется во многих регионах. И то, что сейчас там рапортовали о том, что преступности стало меньше, то есть преступлений стало меньше, это не значит, что обращений граждан стало меньше, которые записываются в единую книгу и превращаются в так называемые материалы проверок. Пры гэтым колькасць міліцыянтаў у краіне змяншаецца. У 2020-м ініцыятыва «Байпол» заяўляла, што згодна з перахопленымі ад МУЗ дакументамі ў Беларусі налічвалі 46 тысяч супрацоўнікаў органаў унутраных справаў. Сёння, паводле Белполу, іх каля 45 тысячаў. Працаваць у міліцыю беларусы ідуць неахвотна. Во-первых, объем работы огромен. Во-вторых, заработная плата. Но сейчас заработная плата варьируется там где-то 1400-2100. С учетом того, что ты работаешь 24/7, едва ли кто-то хочет вот работать в таком вот, скажем так, режиме. Плюс общее отношение людей к милиции, естественно, стало только хуже. Сёння ў Беларусі міліцыя не толькі шукае рабаўнікоў ці злодзеяў, а і бярэ ўдзел у палітычным пераследзе нязгодных з рэжымам і лжэсведчыць супраць іх у судах. Шукае так званых дармаедаў, ахоўвае праўладныя імпрэзы. А каб эфектыўна сачыць за суграмадзянамі, ў Беларусі паставілі 60 тысяч так званых разумных камераў відэаназірання. З іх дапамогаю, між іншага, шукаюць і ўдзельнікаў пратэстаў. Если вы не видите на улице сотрудника милиции или военнослужащего внутренних войск, это не значит, что мы ситуацию не контролируем. Кадры ж для структуры сілавікі пачынаюць рыхтаваць з дзяцінства. Дзяцей водзяць у міліцыю на экскурсіі і дні адчыненых дзвярэй. Працаўнікі ладзяць сустрэчы ў школах. Ствараюцца патрыятычныя клубы і класы пры міністэрстве ўнутраных справаў. Сёння ў Беларусі больш за 200 такіх арганізацыяў. У іх задзеялі больш за 6 тысячаў дзяцей. Ірына Дарафійчук, Белсат. У расійскай спявачцы Ірыны Дубцовай аншлаг у Магілёве, а таксама па 2 канцэрты ў Гомлі і Менску. Тым часам творчасць беларускіх музыкаў прызнаюць экстрэмісцкай. А замест поўных залаў творцаў нярэдка чакаюць краты за нятую пазіцыю. З якімі яшчэ парушэннямі правоў з боку рэжыму сутыкаюцца дзеячы культуры? Адпаведную справаздачу за мінулы год апублікаваў беларускі ПЭН, а мая калега Наста Печанькова апавядзе пра самае галоўнае. Забарона на прафесію, пераслед і, як вынік, вымушаная міграцыя. Усё гэта не пустыя словы для тых, хто, нягледзячы на неспрыяльныя умовы, працягвае займацца культурай у Беларусі. Пра выпадкі правапарушэнняў і крызіс у гэтай сферы піша ў сваёй справаздачы беларускі ПЭН. Конечно, мы усведомляем, что нам не трапляе вся информация про парушэнне правоў чалавека ў сферы культуры, што дзеячы культуры не дзеляцца гэтай інфармацыяй, што існуе істотная самацэнзура. І у гэтай сітуацыі мы, выкарыстоўваючы лічбу гэтых рэпрэсій, мы заўсёды ўжываем словы як мінімум, разумеючы, што не можам зафіксаваць усяго. 2024 год у кепскім сэнсе адзначыўся маштабную хвалю затрыманняў культурніцкіх дзеячаў. Пацярпелі работнікі кінастудыі «Беларусьфільм», універсітэтаў мастацтваў, івэнт-агенцтваў, а таксама рэспубліканскага тэатру беларускай драматургіі. 3 вядучых актораў установы Максіма Брагінца, Артёма Курэня і Дмітрыя Давідовіча пасля сотняў арышту звольнілі з тэатру. Ёсць, безумоўна, самацэнзура і страх. Тыя, хто застаюцца, вымушаныя стрымліваць вось гэтае сваё самавыяўленне. І адбываецца ўзмацненне ідэалагічнага контроля, калі культура ўсё больш выкарыстоўваецца як інструмент прапаганды. Рэпрэсіі закранулі і музыку. Гэтак на 5 гадоў хатняй хіміі асудзілі ўдзельніку вядомага рок-гурту «Нізкіс». Праз завочныя суды прайшлі аўтар песень Андрэй Павук і оперная спявачка Маргарыта Ляўчук. Артыстам прысудзілі 12 і 6 гадоў калоніі адпаведна. Таксама цягам года лукашэнкаўская МУЗ няспынна прызнавала прадстаўнікоў беларускай культуры экстрэмістамі. Гучны статус сярод іншага атрымалі вольны хор, фестываль кіно «Бульба-муві», а таксама соцсеткі шэрагу медыйных асобаў, як комік Слава Камісаренка, музыка Юры Стыльскі і акторка Крысціна Дробыш. Пра тое, як статус экстрэмістаў ускладняе дзейнасць арганізацыі, распавёў кіраўнік Рады культуры Сергей Будкін. Люди отписываются от наших каналов, не подписываются новые, пераважно внутри Беларуси. И мы сами до гэтага, по сутнасці, закликаем людей, каб яны не ставили себе под пагрозу рэпрэсій. Натуральна таксама, што гэта ніяк не спыняе. Што мы працягваем дапамагаць, працягваем ствараць новыя магчымасці для творцаў.
Пры гэтым пагрозу нумар 2 пасля рэжыму Лукашэнкі для беларускай культуры па-ранейшаму застаецца культура расійская, якая паглынае нашу праз адсутнасць падтрымання на ўзроўні дзяржавы. Да прыкладу, пакуль Вольга Бузова, Сергей Лазараў і МОД збіраюць чарговы раз Мінск-арэну, шэраг беларускіх артыстаў трапляюць у чорныя спісы і маюць забарону на прафесію. Люди трацяць магчымасць зарабляць на жыццё гэтай дзейнасцю. Яны вымушаныя шукаць іншыя крыніцы даходу, яны вымушаныя выязджаць з краіны, у тым ліку па гэтых прычынах, нават калі ім нічога не пагражае. І выглядае на тое, што ў 2025-м спісы забароненых у Беларусі творцаў будуць толькі пашырацца. Днямі Лукашенко загадаў міністру культуры не браць на працу публічных асобаў, якія ўдзельнічалі ў пратэстах 2020 года. Настя Печанькова, Белсат. Вясна ідзе, ўжо заўтра ў Беларусі пацяплее да 14 градусаў, а далей яшчэ цяплее, аднак не спяшайцеся здымаць шапкі і шалікі. На сераду абвесілі аранжавы ўзровень небяспекі праз парывісты заходні вецер. Таксама дажджы, мокры снег і галалёдзіца на бліжэйшыя сотні застаюцца цалкам актуальнымі для паўднёвага ўсходу нашай краіны. Між тым, ужо ў пятніцу паветра ў Беларусі можа прагрэцца да 18 градусаў цяпла. Такія паказнікі нетыповыя для першага месяцу беларускай вясны, што, праўда, метэаролагі папярэджваюць, бліжэй да сярэдзіны сакавіка тэмпература можа вярнуцца да больш звыклых Беларусі значэнняў. До 8 сакавіка застаецца ўсяго некалькі дзён, і беларускія гандляры кветкамі ўжо сур'ёзна рыхтуюцца да свята. Гэтак у маладзечне яны своеасаблівым спосабам рэзервуюць патэнцыйна людныя месцы для сваіх гандлёвых пунктаў. Далей глядзім без каментара. Возле девятиэтажки теперь все занято. Все готовятся продавать цветы. Наверное, самая горячая пора у всех, кто занимается и не занимается цветами. У аб'ектыве ставім кропку. Наперадзе Белсат онлайн. Нагляд самых цікавых публікацый на нашым сайце. Запрашаю. Беларускія чыноўнікі абмяркоўваюць магчымасць павышэння пенсійнага веку на 2 гады. Паводле крыніцаў Белсату пастановы пакуль не прынялі, але праект адпаведнага дакументу ўжо гатовы. Паступовая рэалізацыя можа пачацца ўжо ў 2026, падвысяць спачатку на год, а ў 2027 яшчэ год дададуць. У выніку жанчыны будуць выходзіць на пенсію ў 60, а мужчыны ў 65 гадоў. Між тым, сярэдняя працягласць жыцця ў Беларусі 67 гадоў у мужчынаў і амаль 78 у жанчын. Сітуацыю каментуе бізнэсовец, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсадзе Александр Кнырович. Калі беларусы стануць выходзіць на пенсію яшчэ пазней, то фактычна гэта будзе азначаць, што яшчэ большая частка беларусаў да пенсіі проста не дажыве. А навошта тады пенсія, калі чалавек на ёй ужо не будзе жыць? Сітуацыя, якая склалася, гэта сур'ёзная стратэгічная праблема. Простымі хадамі яна, на жаль, не вырашыцца. Эксперт дадае, што нараджальнасць у Беларусі катастрафічна нізкая. Людзі з'язджаюць праз рэпрэсіі. Адпаведна, ў краіне дэфіцыт працоўнай сілы. Разрыў паміж колькасцю працоўных беларусаў і пенсіянерамі, нягледзячы на згаданыя захады дзяржавы, будзе толькі паглыбляцца. Цалкам адпаведны аналітычны матэрыял чытайце на нашай старонцы belsat.eu. Улады рыхтуюцца адпусціць цэны на шэраг тавараў. Паводле кіраўніка Маргу Артура Карповіча, старшыням аблвыканкамаў і вытворцам плануюць даць магчымасць павышаць цэны, аднак толькі зыходзячы з узроўню рэнтабельнасці пэўнай прадукцыі за апошнія 4 гады. Агулам жа ад сістэмы жорсткага рэгулявання цэнаў дзяржава адмаўляцца не хоча. Пры пад'ёме ж коштаў чыноўнікі і вытворцы мусяць таксама азірацца на даведзеныя гадавыя паказнікі індэксу спажывецкіх цэнаў. Эканамістка даследчага цэнтру Бэрок Настасья Лузгіна каментуе. Я так разумею, што ў любым выпадку гэта ўсё адно будзе ручное кіраванне. Будуць разглядаць кожную кампанію індывідуальна. Гэта такі непаваротлівы механізм, калі мы параўноўваем звычайнай рынкавай сітуацыяй, калі цэны рэгулююцца проста рынкам на грунце попыту і прапановы. Для гэтага не трэба задзейнічаць дзяржаву
дзяржаўную машыну, якая, як мы бачым, дае перакосы. Прыйшлі да таго, што ў шэрагу кампанію пагаршаюцца паказнікі. Цяпер дзяржава рэгулюе цэны на 331 пазіцыю спажывецкіх тавараў. На што менавіта адпусцяць кошты, пакуль невядома, аднак кіраўнік Маргу намякнуў, што найперш вядзецца пра імпарт. Падрабязней пра актуальную сітуацыю са шматпакутным рэгуляваннем цэнаў у Беларусі чытайце на сайце belsat.eu. Украіна перадала чарговую партыю арыштаванага беларускага калію на суму крыху больш за $1 мільён. Сярод іншага грошы пойдуць на набыццё ваенных аблігацыяў. Гісторыя з затрыманнем на украінскай тэрыторыі вагонаў з беларускімі ўгнаеннямі узгадваецца на старонцы belsat.eu. Згодна з інфармацыяй украінскага агенцтва вышуку і менеджменту актываў, гэтым разам рэалізаваць удалося амаль 4300 тоннаў хларыду калію у 61 чыгуначным вагоне. Агулам жа пасля поўнамаштабнага расійскага ўварвання Генеральная пракуратура Украіны паведаміла пра арышт на сваёй тэрыторыі 33 000 тоннаў мінеральных угнаенняў, якія належаць прадпрыемствам з Беларусі і Расіі. Усе сродкі ад рэалізацыі арыштаваных актываў ідуць на ўзмацненне эканомікі і абароназдольнасці Украіны. Ці страціла штосьці Украіна пасля зрыву падпісання ўгоды аб рэдказямельных металах? І што гэта значыць для ЗША? Меркаваннем са старонкою belsat.eu падзяліўся праўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, дэлегат Каардынацыйнай рады Михаил Кирлюк. Паводле аўтара, Украіна фактычна апынулася перад ультыматумам працягваць ваяваць і страціць амерыканскае падтрыманне або капітуляваць пад пагрозай яго страты. Ніякіх выразных гарантыяў бяспекі за наданне сваіх недраў ЗША адміністрацыя Трампа ўкраінскаму боку так і не прапанавала. У выпадку працягу супраціўлення нават без амерыканскай дапамогі ва Ўкраіны захоўваюцца шансы выжыць, кажа Михаил Кирилюк. І калі Украіна выстаяла першыя дні ўварвання без усялякай дапамогі, то зараз шансы выстаяць пры захаванні падтрымання еўразвязу нашмат вышэйшыя, нават пры умове спынення амерыканскай дапамогі. Для самога ж Трампа зрыў дамовы азначае буйны замежнапалітычны правал у першыя месяцы працы на прэзідэнцкай пасадзе. Падрабязней чытайце на нашым сайце. До рэчы, пра рэдкі метал у беларускай глебе марыць і Александр Лукашенко, пра што абавязкова паразмаўляем у студыі Белсата, якая стартуе ўжо праз некалькі секундаў. Спадарства запрашае. Злучаныя Штаты Амерыкі часова прыпыняюць пастаўкі ўзбраення ўкраіне, чакаючы ад Кіева гатовасці да мірных перамоваў. Гэтак пастанавіў асабіста прэзідэнт Дональд Трамп і даручыў выканаць загад новаму кіраўніку Пентагону Піту Гекзету. Паводле агенцтва Bloomberg, забарона распаўсюджваецца на ўсю вайсковую тэхніку, якая яшчэ не прыбыла ва ўкраіну. Гэта датычыць і абсталяванне, якое цяпер у транзітных зонах Польшчы. Тэлекампанія CNN са спасылкаю на амерыканскіх афіцыйных асобаў паведамляе, што гэткім чынам Белы дом намагаецца схіліць Уладзіміра Зяленскага да прызнання віны ў скандале ў авальным кабінеце. Магчыма, у форме публічных выбачэнняў. Прыпыненне дапамогі адбылося пасля напружанай сустрэчы Трампа і Зяленскага ў Белым доме ў канцы мінулага тыдня. Перамовы, якія павінны былі завяршыцца падпісаннем угоды аб карысных выкапнях, абярнуліся скандалам. Афіцыйна ўлады ЗША пакуль не пракаментавалі пастановы аб прыпыненні паставак узбраення ў краіне. ЗША ўжо 2 месяцы не абвяшчаюць новых праектаў вайсковай дапамогі для ўкраіны. Паводле амерыканскай газеты Wall Street Journal, апошнюю значную дапамогу на суму крыху больш за $1 мільярд зацвердзіла адміністрацыя Джо Байдена яшчэ летась у снежні. На рашэнне Трампа ўжо адрэагаваў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Наша сустрэча ў Вашынгтоне ў Белым доме ў пятніцу прайшла не так, як меркавалася. Шкада, што ўсё адбылося менавіта так. Прыйшоў час усё выправіць. Мы хацелі б, каб далейшая супраца і зносіны былі канструктыўнымі. Што датычыць пагаднення аб карысных выкапнях і бяспецы, Украіна гатовая падпісаць яго ў любы час і ў любым зручным фармаце. Мы разглядаем гэтае пагадненне як крок да большай бяспекі і трывалых гарантыяў бяспекі. І я шчыра спадзяюся, што яно будзе эфектыўна працаваць.
Уже зараз з нами на сувязі палітолог з України Владимир Фесенко. Спадар Владимир, вітаю вас, добрий вечір. Дякую велике, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Доброго вечора. Скажите, калі ласка, вось гэтыя словы Владимира Зеленскага, ці можна іх успрымаць як выбачэнне перад Дональдом Трампом за тое, што адбылося ў Вашингтоні? Ну, в даному випадку в цьому тексті немає саме вибачення. Йдеться про подяку Сполученим Штатам, є компліменти на адресу Трампа, там є слова про те, що Україна готова йти шляхом миру під проводом Дональда Трампа. Але прямих вибачень немає. І наскільки я розумію, останнім часом, останнє інтерв'ю, заява Джей Ді Венса, віце-президента США, він каже, що для відновлення воєнної допомоги Сполучених Штатів йдеться про те, щоб Україна погодилась сісти за стіл переговорів. От зараз, я думаю, треба конкретно узгоджувати, коли і як. Україна от в цьому тексті, в цій заяві президента України, заявляє про готовність брати участь в переговорах. Більше того, от тут йдеться, і вчора було повідомлення про те, що зараз це узгоджується, про готовність якомога швидше підписати угоду, ресурсну угоду з Сполученими Штатами. Якщо це відбудеться найближчим часом, найближчі дні, то це може стати першим кроком деескалації в двосторонніх відносинах. Чи буде йти мова про вибачення? Поки питання відкрите. Тому що це буде, це суто психологічно, це не стосується політики. І якщо для адміністрації Трампа буде достатньо от таких, скажімо так, непрямих вибачень або згоди, що дійсно відбулося не так, як планувалося, не було ніяких поганих намірів у української сторони, хоча насправді багато думок про те, що а чи були погані наміри у американської сторони. Головне зараз зняти конфліктну напругу, відновити конкретний процес переговорів. Причому я думаю, що з високою вірогідністю мова буде йти не про переговори на найвищому рівні, тому що тут якраз можуть бути проблеми суто особистісні. А переговори мають йти на робочому рівні. От як це було з підготовкою ресурсної угоди. Коли нею займалися з американського боку команда, з нашого боку дві віце-прем'єрки працювали, то підготували текст, який цілком відповідає інтересам України і де не було передачі українських копалин під власність США. От я чув в попередніх новинах, цитували якогось експерта в лапках, який каже, що тут або капітуляція України на фронті. Це московські наративи, спадар Владимир. Ну так от, я ж про це і кажу, що так там цитують українські джерела. Але в даному випадку не йдеться про те, що от по цій ресурсній угоді ми віддаємо наші корисні копалини США. Ні, йдеться про розробку нових копалин, нових об'єктів інфраструктури, от по яких буде спільна власність, а не про те, щоб віддавати те, що є зараз. Сьогодні, до речі, Дональд Трамп вечором буде виступати у Конгресі, і демократи вже казали, що будуть зривати ягоний виступ. Сам президент Сполучених Штатів пообіцяв нейку гучну заяву відносно України. Чого чекати? Ці його задоволять ось те, що написав Володимир Зеленський? Не знаю. В випадку з Трампом ніколи нічого завжди не можна казати, тому що Трамп тлумачить все по-своєму. Можливо, задовольніться, а можливо і ні. Подивимося. У всякому разі, з нашого боку, готовність до переговорів є. Далі треба починати конкретні переговори, зокрема з Росією. Якщо йдеться про питання припинення вогню, Україна не проти. Тут, можливо, тактично зараз, на мій погляд, треба акцентувати увагу не на тому, що спочатку гарантії безпеки, а потім наша згода на переговори. Ні. Оце я вважаю, що не треба робити, і вже очевидно, що з Трампом це не спрацює. Ні, готовність до переговорів, а паралельно вже відпрацьовувати гарантії безпеки. Так що от конкретні переговори, початок конкретних переговорів, і там мають бути не політики, не перші керівники, а дипломати і військові, які мають узгодити лінію зіткнення, порядок припинення вогню
і контролю, заходи контролю за припиненням вогню. От над чим треба працювати. Тому шанси на відновлення відносин є. Я не думаю, що це відбудеться відразу. І точно можна сказати, США вже не будуть при Трампі нашим союзником. Питання лише в тому, щоб не було між нами конфлікту, щоб була не допомога з боку США. Допомоги з боку США немає зараз. Не тільки от те, що зараз призупинили. Це рішення Байдена. Це зброя, яка йшла рішеннями Байдена. При Трампі жодних рішень про допомогу Україні не було і не планується. Тому йдеться про те, щоб ми могли купувати американську зброю. От за це треба поборотися. За те, щоб ми отримували, як і раніше, супутникові дані, можливо, не безоплатно. От над цим треба попрацювати. Але колишніх відносин з США як з союзником, на жаль, таких відносин вже не буде. Спадар Владимир, на ваш погляд, Кремль і асабіста Владимир Путін паспрабуе нейкім чынам сарваць вось гэтае прымірэнне паміж Трампам і Зеленскім? Ну, це скоріше не примирення, а нормалізація відносин. І не тільки між Трампом і Зеленським, а між двома державами. Ні, ну спроби зірвати можуть бути, безумовно. Але в даному випадку є усвідомлення з боку американців. Для того, щоб припинилася війна в Україні, а у Трампа така установка залишається актуальною, потрібно домовитись не тільки з росіянами, потрібно домовитись з Україною. Без участі України в переговорах не буде припинення вогню. Тому з Україною теж треба домовлятися. Власне, вони от зараз ці заходи тиску, призупинення постачання зброї – це тиск на Україну. Ну, як вони кажуть, це для того, щоб посадити Україну за стіл переговорів. От, на жаль, формула, яку багато згадували, зокрема президент Зеленський, примус до миру через силу. На превеликий жаль, США застосовують зараз це до нас. Хоча ми не проти миру, навпаки, ми за те, щоб була припинена ця війна. Інша річ, на яких умовах і як це зробити. Але тиснуть на нас США, а не на Росію. Це є проблема. Тому зараз певною мірою нормалізувати відносини можливо. Інтерес до цього у США є. Відразу це не відбудеться, я думаю, покроково. Але ризики, нові зіткнення інтересів, на жаль, можливі уже в процесі мирних переговорів. Што ж, будзем чакаць і абавязкова сачыць за гэтымі падзеямі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Владимир Фесенко, палітолог з Украіны, быў з намі на відэасувязі. Спадарства, яшчэ, калі казаць пра тое, як развіваюцца падзеі і ў Беларусі у тым ліку, мы вернемся да тэмы эвакуацыі Ксеніі Луцкіной, журналісткі, якая выйшла па памілаванню ў жніўні мінулага года. Яна марыць пра вяртанне ў прафесію і не хоча расчараваць тых, хто верыў у яе. Уласна, самая Ксенія Луцкіна паразмаўляла з Белсатам. Давайте паслухаем урывак гэтай размовы. Як мяне вывезлі, я, безумоўна, не буду расказваць, таму што усе павінны разумець, што ёсць людзі, якім гэта яшчэ можа спатрэбіцца, на жаль. Хацелася б, каб вось той час, калі камусь трэба будзе вось такім чынам, ды ўвогуле трэба, каб гэты час, калі трэба з'язджаць з краіны, прайшоў. Ну, гэта такая моя мара. Вось, а што тычыцца маіх адчуванняў, ну, учора гэта, канешне, такая парадаксальная і не надта прыемная рэч, калі ты адчуваеш сабе упершыню вольным, хаця я ўжо, безумоўна, амаль паўгады на водку. Але учора я сябе адчула, нібыта я учора выйшла, калі ступіла у іншай краіне, у чужой краіне. Ты становішся, тебе кажуць, все добра, далей все будзе добра, а ты разумееш, што... Ну, гэта жудасная рэч, што табе трэба з'язджаць з радзімы, і вольным ты себе адчуваеш у іншай краіне. Я пакуль толькі прыехала, безумоўна, буду займацца сваім здароўем. На сённяшні дзень дакладных планаў, што заўтра я іду туды-сюды, і мне няма. Буду займацца здароўем. Безумоўна, я абследаванне рабіла і ў Беларусі, займалася, ўжо частка пытанняў вырашана. Мой фізічны стан стабілізаваны. Трэба вырашаць уже глобальную гэтую праблему і абследавацца і вырашаць, што рабіць надалей. Свабода, воля. Па-першае, я хочу жыць, я ўжо жыву. І хочу жыць такім поўным жыццём, свабодным, калі... Ну, разумею, зараз я ўжо магу не фільтраваць, што я каму я кажу. Гэта ўжо свабода.
І я вельмі хочу працаваць, застацца ў прафесіі, наколькі гэта будзе магчыма. Таму будзем думаць, што будзе далей. Далей, пакуль шляхі адкрытыя, паглядзім, што будзе. Я спадзяюся, што і закрывацца яны ўжо больш не будуць. Все магчымае, каб всю тую чалавечую любоў, якую я атрымала і ў часы, калі я сядзела ў турме і зараз, каб не падвесці гэтых усіх людзей. Дзякую усім за тую падтрымку, што была і ёсць. Спадзяюся, яшчэ будзе. Спадзяюся, што я не расчарую людзей, якія былі побач са мной. Святлана Ціхановская гэтымі днямі з візітам у Італіі абраная прэзідэнтка праводзіць шэраг сустрэчаў на высокім узроўні. Адным з галоўных акцэнтаў станецца абмеркаванне праблемаў палітвязняў, візавага падтрымання і легалізацыі беларусаў у Італіі. Падрабязнасці пра візіт беларускай лідаркі Белсату апавёў галоўны дарадца Святланы Ціхановскай Фрэнк Вячорка. Для нас вельмі важна, каб голас Італіі быў у падтрымку Беларусі. Італія цяпер захоўвае добрыя адносіны як з Вашынгтонам, так і з Брусэлем. І калі гавораць пра Ўкраіну, важна, каб згадвалі і свабодную дэмакратычную Беларусь. Важна, каб сувязь паміж Беларусі і Украінай адзначалі. Важна, каб мы не знікалі з парадку дня, таму што ў гэтым шуме, які цяпер адбываецца ў інфармацыйнай прасторы, вельмі лёгка згубіцца. І беларускае пытанне, пытанне палітычных вязняў, рэпрэсіяў, таксама дапамогі, яго трэба падтрымліваць. Гэта ўпершыню Святлана Ціхановская наведвае рэгіёны Італіі, не толькі сталіцу. Агулам гэта 4 буйныя гарады: Мілан, Фларэнцыя, Балонья і, уласна, Рым. І для нас это важна, каб навязаць адносіны з мясцовымі ўладамі, з прафсаюзамі, з грамадзянскай супольнасцю ў гэтых правінцыях і гарадах, таму што яны вельмі шмат могуць зрабіць для беларусаў. Наша задача — гэта практычныя вынікі. Ну і ў першую чаргу гэта для тых беларусаў, якія ўжо апынуліся не па сваёй волі у Італію. І ім патрэбная дапамога, гэта дапамога і з легалізацыяй, з адаптацыяй, з рэабілітацыяй. Італія ўжо шмат чаго робіць, але наша задача гэтыя праграмы дапамогі паглыбіць і пашырыць. Роўна 35 гадоў таму ў Беларусі адбыліся выбары ў Верхоўны Савет 12-га склікання, адначасова з выбарамі дэпутатаў мясцовых саветаў. Упершыню за доўгі час яны прайшлі на альтэрнатыўнай аснове. На 310 месцаў у Верхоўным Савеце прэтэндавалі 1427 кандыдатаў. Выбары праходзілі за некалькі этапаў, і менавіта тады ў Шклоўскім раёне на Магілёўшчыне перамог будучы прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Сярод абраных дэпутатаў таксама былі Станіслаў Шушкевіч і Зянон Пазняк. Старшынём Верхоўнага Савету, што адпавядала статусу фармальнага кіраўніка дзяржавы, абралі Мікалая Дземянцея. Беларускі парламент таго часу адыграў ключавую ролю ў гісторыі нашай краіны, прыняўшы ў тым жа годзе 27 ліпеня дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце і зацвердзіўшы беларускую мову як адзіную дзяржаўную. Палітычнае супрацьстаянне, мітынгі, ціск з боку ўлады і апазіцыі — усё гэта суправаджала працу тагачасных дэпутатаў. Адныя бачылі Беларусь незалежнай, іншыя часткаю саюзу з Расіяй. Верхоўны Савет 12-га склікання назаўжды застанецца сімвалам эпохі і пераменаў. З намі на сувязі дэпутат Верхоўнага Савету ў 90-96 годах, а таксама палітычны глядальнік Сергей Навумчык. Спадар Сергей, добрый вечар, дзякую, што далучыліся да нашага жывога эфіру. Спадар Сергей, 87% была яўка на тых выбарах, і гэта не намаляваная яўка, гэта сапраўдныя лічбы. Ці вы памятаеце, з якім настроем, з якімі думкамі людзі тады шли, каб абіраць сваіх народных абраннікаў? Спадар Сергею, на жаль, не чую вас, не чую, няма сувязі з гукам. Магчыма, ёсць магчымасць паправіць. Так, конечно, безумоўна. Я памятаю добра той дзень, паколькі якраз у чацвёрта сакавіка 90-го года быў сярод тых некалькіх дзесяткаў дэпутатаў, якія ўжо ў першым туры былі абраны. У мяне было 4 канкурэнты, ну вось атрымалася, што я прайшоў у першым туры. Таксама
першым туры прайшлі узгаданы вами тут Зенон Пазняк і Станіслав Шушкевич, і настроі былі такія абнадзейваючыя. Людзі ішлі галасаваць з надзеяй. Таму што час быў такі, сапраўды вось кожны дзень адкрываў нешта новае, просто кожны дзень прарывалася нешта вось у гэтай свабодзе думак, свабодзе выказванняў. І не просто прорывалася, что, скажем, там хтосьці зверху даў нейкі загад. Не, людзі самі вось просто вырывалі адзін за другім гэтыя плацдармы свабоды. Конечно, была канкурэнцыя даволі жорсткая. Я скажу шчыра, што вось зараз праз 35 гадоў, каб мне зноў прапанавалі удзельнічаць, я просто чыста адмовіўся, бо я вот шчыра скажу, я просто бы не вытрымаў бы таго месяца колоссального психічнага, психофізічнага, фізічнага, таксама нервовага напружання, бо ў дзень было па 3-4 сустрэчы, і, безумоўна, было супрацьстаянне Беларускага народнага фронта, кандыдатаў БНФ, кандыдатаў ад камуністычнай партыі. Тады, я нагадаю, што кампартыя была цалкам ва ўладзе, але ўжо быў крыху іншы час. Гэта, скажем, не былі выбары, як у 85-м годзе, папярэдняе 11-е скліканне, калі ўжо там, па адным толькі было кандыдаце, это чыста былі фармальныя выбары. Не, гэта сапраўды было супрацьстаянне, і людзі спадзяваліся, што вось новы Верховны Савет, парламент, ён все ж таки адкрые нейкія новыя гарызонты. Ён сапраўды адкрыў нейкія новыя гарызонты, але на вялікі жаль, доля тых, хто вось прайшоў ад Беларускага народнага фронта, была зусім невялікая. Нас было усяго 27 депутатаў на 300 з нечым. Дастаткова сказаць, што адных толькі ветэранаў вайны і працы, якія ішлі не па акругах, а іх выбіраў там сход, Цэнтральны савет ветэранаў, там сабралося 100 чалавек і прагаласавалі за 30 чалавек депутатаў ветэранаў. Вось яны як бы так былі такім балансам супраць нас, а большая частка просто, так сказать, ішло па тым, як па інерцыі. І ў гэтым была, я думаю, цяжкасць, і ў гэтым было вялікае адрозненне, скажем, Верховнага Савета тады БССР ад Верховных Саветаў літоўскай, латвійскай, эстонскай, тады ССР, якія адразу ж, скажем, Літва адразу ж пасля таго, як быў сфармаваны Верховны Савет, яны адразу абвясцілі незалежнасць. Нам за незалежнасць давялося яшчэ пэўны час змагацца. Спадар Сергей, Лукашенко ў той час таксама перамог на выбарах па Шклоўскай акрузе ў другім туры. Якая ў яго тады была падтрымка? Бо ведаю, што ён выйграў выбары, можа быць, таму што канкурэнты былі заслабыя, альбо таму што ён размясціў сваю праграму асобна ад усіх сваіх кандыдатаў па сваёй акрузе ў газеце «Ударны фронт». А можа, таксама паўплывалі ягоныя словы пра тое, што мінчукі з'ядаюць 114 кілаграмаў мяса на год, а ягоныя землякі ў Шклове толькі 20. Такія вельмі сціплыя людзі. Як вы лічыце? У яго, трэба сказаць, што яго была папулярнасць. Тады вось сапраўды, але на глебе, вот вы працытавалі, на глебе вось падобных папулістычных такіх заяваў. Прычым я хочу нагадаць, што за год да гэтага ў 89-м годзе, калі былі выбары народных депутатаў СССР, вось самыя першыя такія адносна дэмакратычныя выбары, бо яны былі за год да Верховнага Савета 12 склікання, там Лукашенко крыху не дабраў у канкурэнтнай барацьбе з Кебічам. Там Кебіч перамог. Ён канкураваў Кебічу. Это абсалютна, так сказать, вот рэальная сітуацыя. І ён ствараў такую даволі сур'ёзную канкурэнцыю вось на глебе гэтага папулізма. Адрозна ад такіх, як Лукашенко, мы, депутаты, якія ішлі ад дэмакратычнага, скажем так, лагера, мы ўсё ж таки не выкарыстоўвалі вось такія заявы, не супрацьпастаўлялі рэгіёны і сталіцу. Іншая справа, што мы казалі пра тое, што, безумоўна, Беларусь павінна быць значна больш самастойнай, суверэннай,
чым, скажем, яна была вось да гэтага папярэднія дзесяцігоддзі. І трэба сказаць, што значная колькасць насельніцтва, не буду казаць, што большасць, не ва ўсіх акругах, у вёсках не, але ў гарадах і асабліва ў Менску вось гэтыя ідэі, нашы ідэі падтрымлівалі. Разам з тым Лукашенко і праз 35 гадоў застаецца такім жа папулістам. Да прыкладу, сёння ён кажа, што варта шукаць рэдказямельныя металы, што яны ўсё-такі дзесьці маюць быць у нашай глебе. Што вы думаеце пра гэта? Калі не знойдуць, то будуць іх шукаць пад прымусам. І ввогуле, чаму ён пра іх загаварыў? Таму што зараз на слыху ва ўсіх гэтая магчымая здзелка паміж ЗША і Украінай. Я не адмысловец у галіне геалогіі, хаця я прыгадываю выступ вось на апазіцыі БНФ у Верховным Савеце 12 склікання нашага выбітнага навукоўцы, віцэ-прэзідэнта тады Акадэміі навук Радзіма Гарэцкага і нашага выбітнага грамадскага дзеяча, дай Бог яму доўгіх гадоў здароўя. Ён сказаў, што Беларусь зусім не бедная на карысныя выкапні, у нас ёсць шмат што, і ён назваў гэтае шмат што. Там, я не памятаю, там былі рэдказямельныя металы, але той жа Радзім Гарэцкі і ягоны славуты дзядзька, закатаваны НКВДистамі, геніальны пісьменнік Гарэцкі, Максім Гарэцкі, так, вось Максім Гарэцкі лічыў галоўным, і не толькі Гарэцкі, і Купала, і Колас, все наши нацыянальныя геніі лічылі, і Васілій Быкаў лічылі галоўным не тое, што ляжыць там недзе ў зямлі, а тое, што на зямлі. Гэта людзі. Самае карыснае, што ёсць на беларускай землі, это беларускі народ. І вось гэты беларускі народ 35 гадоў Лукашенко імкнецца знішчыць, і мы ведаем, што і фізічна гэта адбываецца, бо як яшчэ назваць, як яшчэ ахарактарызаваць тое, што сотні тысяч людзей пакінулі Беларусь, дзесяткі былі забітыя, калі взяць разам з тымі, хто загінулі ў турмах, з тымі палітыкамі, якія знікалі яшчэ з 99-го года, і нацыя знаходзіцца проста на мяжы знікнення як нацыя. Адбываецца самы натуральны этнацыд. Лукашенко фактычна здаў Беларусь пад кантроль Расіі. Ён утрымліваецца выключна толькі таму, што ён падлажваецца пад Пуціна. Гэта ягоны адзіны шанс, так сказаць, утрымацца. Беларусь проста, вось, беларускі народ сапраўды ніколі не быў у такім гаротным становішчы, як ён апынуўся цяпер. Я нават параўноўваю з гадамі Другой сусветнай вайны, бо Другая сусветная вайна на тэрыторыі Беларусі адбывалася, калі мы прыгадаем, 3 гады. З чэрвеня, скажем, калі мы будзем лічыць усходнюю Беларусь, з чэрвеня 41-го года, і скончылася вось летом 44-го года. 3 гады. Лукашенко ва ўладзе ўжо 30 гадоў, у 10 разоў болей, але час зараз ідзе зусім не так, як ён ідзе ў 40-е гады. Мы вельмі моцна, беларусы проста вельмі моцна адсталі, тэхналагічна адсталі, па шмат якіх іншых параметрах адсталі, маючы вельмі добрыя стартавыя умовы. Я вам магу сказаць, што вось на 90-й год, калі адбываліся гэтыя выбары, Верховны Савет 12 склікання, гэта не мае фантазіі, гэта рэальна, пра гэта піша памочнік тагачаснага прэзідэнта СССР Гарбачова, такі быў Болдзін. Вось ён напісаў, гэта рэальныя дадзеныя, што толькі 2 рэспублікі ў складзе СССР былі датацыйныя. Яны датавалі іншыя рэспублікі. Гэта Расія і гэта Беларусь. Украіна забяспечвала сама сябе, там даволі такая была энергаёмістая вытворчасць, таму адбывалася то на то. Беларусь была цудоўная, мела стартавыя умовы, і ёмістая вытворчасць, калі была в Украіне, у нас яна была навукова ёмістая. У нас былі выключна і засталіся тэрытарыяльныя умовы, геапалітычныя умовы. Радыёэлектронная прамысловасць была добра развітая. Аграрны сектор быў даволі добра развіты, хаця былі, безумоўна, праблемы экалогіі. Адзінае, у чым мы адставалі, адзінае самае слабое нашае звено, якое было, гэта ўзровень нацыянальнай свядомасці, што і паўплывала на вось гэты вынік трагічнага выбара 94-го года,
ну, за які мы вымушаны вось ужо 30 гадоў распрошвацца. Так, і жыць ужо 30 гадоў з гэтых падачак з суседняй дзяржавы, я маю на ўвазе з Расіі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову і за гэтыя ўспаміны. Сергей Навумчык, спадарства, дэпутат Верхоўнага Савету 12-га склікання і палітычны глядальнік быў з намі на відэасувязі. Что ж, идем далее. От Дональда Трампа и конфликту ва Украине до партии «Альтернатива для Нямецчыны». У Дюссельдорфе и Кёльне прошли традиционные карнавальные парады с гарачими политичными темами у центры уваги. За апошнія месяцы Нямецчына перажила некалькі трагічных падзеяў, што прывялі да ўзмоцненых захадаў бяспекі на імпрэзах. Удзельнікі, нягледзячы на рызыкі, выказалі ўпэўненасць, што свята не было азмрочанае страхам. Я глядзеў гэтае месца. Усе перакрыжаванні застаўленыя цяжкавікамі і трактарамі. Так што я адчуваю сябе тут у поўнай бяспецы. Вядома, усё яшчэ ёсць імавернасць здзяйснення нападаў, але з гэтаю рызыкаю трэба жыць. І гэта агульная рызыка. Гэта можа адбыцца дзе заўгодна. Я жыву тут, у Кёльні, і я люблю кёльнскі карнавал. Сёння ў мяне дзень нараджэння. Я тут з выдатнымі людзьмі. І так мы проста павінны адрывацца на поўніцу, смяяцца і весяліцца. У студыі Белсат у нас усе навіны. Дзякую за вашу увагу. Чытайце наш тэлеграм-канал, QR-код на вашых экранах, але толькі з захаваннем захадаў бяспекі. Цяпер жа прапаную спадарству агляд найцікавейшых публікацый з нашых сацыяльных сетак. Белсат онлайн ужо праз імгненне. 3 гады вайны змянілі свет, змянілі людзей, змянілі адносіны паміж народамі. Як ставяцца сёння простыя украінцы да беларусаў? Ці бачаць яны розніцу паміж народам і рэжымам Лукашэнкі? Ці ёсць месца для сяброўства і даверу? Пра гэта мае калегі запыталі жыхароў Кіева. Адказы шукайце на нашай інстаграм-старонцы. Я відокремлюю, тому що народ не винен в тому, що робить Лукашенко. Вони підкорились повністю диктатору. Мало там спротиву, і він або за кордоном такий прихований, або вдома десь, може, по кухнях. А як можна пов'язувати білорусів з президентом-диктатором? Це ж не проблема народу, все залежить від підтримки. Наскільки мені відомо, то є свідомі білоруси, які не сприймають диктатуру. Диктатура – це зовсім не ок в світі. Мені кажеться, не на часі зараз. Я вважаю так, що треба спочатку, що Україна відбудується і буде перемога, а потім уже щось думати. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік НАУ, зрабіў рэзанансную заяву, маўляў, ЗША ўжо не лідар свабоднага свету. Што стаіць за гэтымі словамі? Як гэта ўспрымаць у кантэксце глобальных пераменаў? Глядзіце відэа з каментаром палітыка ў шорцах на YouTube-канале Белсату. Соединенные Штаты Америки, по крайней мере, вот на сегодняшний день восприятие, может быть, завтра что-то изменится, мы увидим совсем другую позицию американской дипломатии, они перестали быть лидером свободного мира. Да, они остаются быть сильным государством, мощной страной, безусловно, с огромным потенциалом, но все-таки уже не лидер свободного мира.
Міжнародны інвестыцыйны саміт у індыйскім штаце Мадхья-Прадеш, які сабраў лідараў бізнесу з 60 краінаў, завяршыўся не толькі дыскусіямі пра фінансы, але і нечаканым скандалам. Падчас абедзеннага перапынку удзельнікі ўчынілі цісканіну ў рэстаране, а затым і бойку за ежу. Кадры, як бізнесоўцы з талеркамі раштурхоўваюць адно аднаго, можна паглядзець у інстаграм-канале Белсату. Што будзе, калі аб'яднаць гульню ў більярд і робата-пыласоса, новая нестандартная гульня для вашай сяброўскай вечарыны, кадры незвычайнага спаборніцтва з элементамі азартных гульняў публікуюць мае калегі ў інстаграм-акаунце Белсату. На гэтым у нас усё. Дзякую за ўвагу, зычу спадарству добрага вечара, да наступнай сустрэчы на Белсаце.